ў мільянерскім люксавым Майамі сніж каўчукавы лес, што даўно пакінуў. Аксамітныя саксафоны, клявішамі гладзячы, перайграеш чорныя душы гадзіну за гадзінай. Полі Хаар. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. У Кракове банда, у Львове байка, у Беластоку джаз Белдзярж эстрады. Трэці выпуск запар сочым за лёсам Станіслава Ляндау па кнізе ягоных мемуараў «The White Button» – «Белая дырыгенская палычка», у якой бракуе імёнаў і датаў. Таму дапоўнім аповед урыўкамі з газетаў і кінакронікі. Як мы ўжо ведаем, спявак не адразу, але прыняў прапанову ад уласна дырэктара дзяржаўнай эстрады Арона Блюмберга перабрацца са Львова у Беласток, дзе быў створаны філіял БДЭ, і там далучыцца да Генрыка Гольда з Ежы Петерсбургскім у арганізацыі «Новыя беларускія аркестры». Нашаму герою Стасю на той момант 25-26 гадоў, а ягоным партнерам за 40. Прытым Блюмберг абяцаў для ўсіх трох роўныя умовы, заробкі і размеркаванне кіраўнічых функцыяў. Як сведчыць першая менская афіша аркестры, наўрад ці тое было выканана. Гольд і Петерсбургскі пазначаліся кіраўнікамі, а Ляндау – удзельнікам адказным за спевы ды гумар. Наступили городские будни, не похожие на прежние. Тысячи безработных уже получили работу в городе Белостоке. Беласток тады называлі горадам ткачоў і цэнтрам заходняя Беларусь. Возобновилось движение поездов. Прыбыўшы ў Беласток, відавочна напрыканцы кастрычніка на пачатку лістапада 1939-га, Станіслаў Ляндау здзівіўся, што аркестра Белдзярж эстрады не адзіная каманда, якая знаходзілася там у стадыі фармавання. Ён называе таксама балетных танцораў, пэўна маючы на ўвазе балетную школу Муллера, альбо будучы беларускі ансамбль песні і танцу пад кіраўніцтвам Шырмы, і драматычную трупу. Гаворка, відаць, пра будучы польскі драмтэатр БССР, першапачаткова на чале з Норай Нэй. Кракатук. Між тым газета «Савецкая Беларуссія» 3 лістапада паведаміла: Белдзярж эстрада пачала афармляць дамовы па папярэдніх заяўках на абслугоўванне канцэртамі ў дні 22-й гадавіны кастрычніка. Адрэса беластоцкай філіі невядомая, а менская адрэса БДЭ такая: Карла Маркса, 29, телефон 22255. Нагадаю, што ў тыя ж дні прэса апублікавала 2 дэкларацыі народнага сходу заходняй Беларусі за савецкую ўладу і за ўваход у Беларускую савецкую сацыялістычную рэспубліку. Адметна, куды лідар КПЗБ, неўзабаве намеснік старшыні беластоцкага аблвыканкаму Сергей Прытыцкі падчас прамоваў у Беластоку па-расейску і ў Маскве па-беларуску ставіў націск у родным склоне. Там великий народ Западной Беларуси воздействует свой грозный рост и сказал: довольно, баста! 20 темных страшных годов народы Заходней Беларуси были одорваны от своих одинокровных братов, от счастливого народу Белорусской Советской Социалистической Республики. Кракатук.
Паверыўшы чуткам, Ляндау рыхтаваўся ўбачыць гольды петербургскага ганарлівымі снобамі. Але першая сустрэча даказала адваротнае. Абодва стараліся з усяе моцы, каб я адчуў сябе з імі як дома. І Гольд запрасіў пажыць у ягоным пакоі, бо мне не было дзе спыніцца. Тым жа вечарам падчас вячэры мы пагаварылі пра нашу каманду, і кожны прапанаваў свае ідэі. Яны мелі такое ж перакананне, што і я. Трымацца строга ў кантынентальным стылі, То бок еўрапейскім. весела і не мець нічога агульнага з прапагандай. Гольд дадаў, што чуў, як некаторыя калектывы ўжо паспрабавалі дагадзіць расейцам на рэпетыцыі і пагадзіўся са мной, што гэта абсалютна няправільны крок. Непаразуменне ўзнікла, калі Станіслаў Ляндау на трэці дзень знаходжання ў Беластоку з'ездзіў у Львоў за сваім калегам з байкі, саксафаністам Бобі Норбертам. Без тлумачэння прычынаў Ежы Петербургскі наадрэз адмаўляўся прымаць таго ў аркестру. Стась праявіў настойлівасць, прапанаваў параіцца з Аронам Блюмбергам, які чуў гранне Бобі, і тады Ежы адступіў, а Гольд у той жа вечар раптам не змог даць Ляндау начлегу. Аўтар успамінаў заначаваў у памяшканні Белдзярж-эстрады на голых дошках з парай коўдраў. Дык вось які шлях у артыстаў, якімі апякуецца слаўны саюз савецкіх сацыялістычных рэспублікаў. Вушы Сталіна згарэлі б адразу, калі б ён пачуў некаторыя выслоўі пра яго, ягоную краіну і яго землякоў, якія я прамовіў перад тым, як заснуць у нязручных варунках. Фрагмент яшчэ адное з аўтарскіх тэмаў Ляндау. Nadzieją zawsze trzeba żyć, w najcięższej chwili rozterce. Nadzieja prawdą może być, pociechą w poniewierce. I choć zawiedzie miłość twa, rządzenia losu cię wyśmieją. I choć popłynie żalu łza, pocieszaj się nadzieją. Беласток перапаўняўся уцекачамі не менш за Львоў, і праблемы меў тыя ж. Рэчы, якія найцяжэй было дастаць – жыллё ды ежа, канстатуе Ляндау. У Белдзярж-эстрадзе яму сказалі, што прыйдзецца да кагосьці падсяліцца часова. Большасць артыстаў шукалі жытло для сябе і сваіх сем'яў, але атмасферу сведка характарызуе як дружалюбную. Харчовая праблема вырашалася праз наяўнасць дзяржаўнай рэстарацыі. Усе артысты атрымалі талёны з намінальным коштам кожнага ў рубель. Аказалася, што за яго можна атрымаць добрую ежу і што яна ўсё яшчэ польская. Кракатук. Параўноўваючы уласны настрой у Беластоку і Львове, Ляндау ацэньвае сваю ранейшую актыўнасць у начным клубе «Байка» проста як сродак працягваць існаванне. Цяперака ж я адчуў нешта іншае. Я прагнуў пачаць працу і стварыць штосьці лепшае, чым рабіў раней. Я быў перакананы, што ўзбуджэнне, імпэт набліжаюцца, і зараз, калі штодзённая пагроза арышту мінула, я з нецярплівасцю чакаў на гэты імпэт. Цяпер я зразумеў, наколькі быў вестэрнізаваны і таму хацеў хутчэй пабачыць загадкавую для мяне краіну. Папулярны фокстрот з брытанскай кінакамедыі грае даваенны аркестр «Коламбія» з Гендрыкам Гольдам на чале ды з вакалам Адама Астана.
do you do, Mr. Brown? Jak pan się czuje, Mr. Brown? A czy pan wie, gdzie kupić gin, by zaspokoić nim swój splin? How do you do, Mr. Brown? Jak pan się czuje w naszym town? Czy panu starczy money dla swej żony, Mr. Brown? How do you do, Mr. Jack? Niech pan wystawi nam swój czek. Po co masz dawać money dla swej żony, Mr. Brown? Пасля няпростыя ночы ў офісе Станіслаў Ляндау пазнаёміўся з кіраўніком аддзялення белдзяржэстрады ў Беластоку Філіпам Неуфельдам. Беласнежныя валасы, злёгку пачырванелыя шчокі, вадзяніста-блакітныя вочы, дарагая кашуля і гальштук. Той спакойна ўспрыняў крытыку з боку Ляндау ў адрас саветаў, нават параўнанні ўмоваў, у якіх давялося ночыць з нямецкім канцлягерам. Неуфельд назваўся палякам. Судзячы па архіўных матэрыялах, чалавек з такім імем і прозвішчам нарадзіўся ў Ржэшуве на Падкарпатці ў 1871 годзе і скончыў там гімназію. На фота, зробленым на 40-годдзе выпуску, трое з тузіну яго аднакляснікаў ксяндзы. Кіраўнік філіі БДС сказаў артысту-новобранцу: «Я буду клапаціцца пра вашу каманду, усе пытанні пра жыллё, ежу і камфорт будуць маімі. Іншымі словамі, я буду вашым менеджерам». Кракатук. Той Філіп Неуфельд, які сустрэўся Ляндау, да вайны з'яўляўся саўласнікам перасоўнага цырку з атракцыёнамі. Па яго словах, камуністы не знайшлі, у чым яго абвінаваціць. Цытата: «З нейкай прычынай вядомай толькі іхняй вар'яцкай лёгіцы. Замест таго, каб пакараць мяне, прызначылі кіраўніком аддзялення. Я не маю нічога агульнага з палітыкай. Мае жыццёвыя інтарэсы — гэта мая жонка, страўнік, ложак і ўсё, што звязана з добрым жыццём». Пасля гэтага Філіп і Станіслаў гутарылі як старыя сябры, сведчыць апавядальнік. Тым больш, што Неуфельд паказаў прыказ гарадскога камісара даць вартае жытло для Ляндау і Норберта. Увечары яно было знойдзенае. Аркестр Генрыка Гольда, музыка Ежы Рознера, слова і спеў Эмануэля Шлехтера. Як не, то не. Jeżeli nie chcesz, no to nie. Nie mogę przecież zmusić cię. Ja wiem, za tydzień wszystko rzucisz, do mnie wrócisz. Gdziekolwiek tylko ruszysz się, beze mnie tak ci będzie źle. Za mocno złączył nas kochania długi czas, lecz jeśli nie chcesz, no to nie.
Як піша Станіслаў Ляндау, рэпетыцыі джаз-аркестры БДЭ павінныя былі пачацца цягам тыдня на першым паверсе старога тэатру ў Беластоку. Можна меркаваць, што гаворка пра двухпавярховы тэатр «Палас» побач з гатэлем «Рыц» на беразе ракі Белай. Што тычыцца часу, то гэта, пэўна, першая палова лістапада 39-га. Надвор'е, відавочна, змянялася на зіму. Кракатук. Перад пачаткам рэпетыцыяў Неўфельд запрасіў Ляндау на размову. Вы ўжо ў плацёжнай ведамасці. І першае, што трэба праясніць, гэта тое, што вы павінныя скааперавацца з Гольдам і Пецерсбургскім. Намагайцеся пазбягаць аргументаў. Часам саступайце ім, яны старэйшыя за вас. І яшчэ адна рэч. Папросту, каб усё было зразумела, я мушу сказаць гэта вам. Заўважце, што я не пагражаю вам асабіста. Хачу, каб вы перадалі гэта і ўсім астатнім. Калі на рэпетыцыю хтосьці спазніцца больш, чым на 15 хвілінаў, без вельмі важкіх прычынаў, яму пагражае адмысловы суд. І ніхто не ведае, што можа адбыцца потым. Болей за тое, калі нехта заявіць, што вы працуеце супраць інтарэсаў Савецкага Саюзу, то вас чакае тое самае. Калі ёсць падазрэнне, што вы працуеце не ў меру сваіх талентаў, вас могуць адправіць на прымусовыя працы на ўсё жыццё. Я не жартую. Гэта сур'ёзна. У працяг прамовы хур Дана з парай танга Ежы Пецерсбургскага. Wildy, smutne tanga pełne łez. Dziś melodią łzawym chcę położyć kres. Słońcem przepojone słowa rzucam wam. Dla każdego dziś uśmiech miły mam. W boskim tym nastroju niech przeminie zło i niech złotem wina lśni kielichów dno. Spójrz na dnie puchara, prawda jak świat stara, szczęście jest grube jak szkło. Wyrzuci mnie w tę noc, kochanka, nie będę płakał, nie będę płakał. Zapomnę żal i ból do ranka, nie będę płakał, niech smutek śpi. Przede mną wina pełna szklanka, zagryzę usta aż do krwi. Wyrzuci mnie w tę noc, kochanka, nie będę płakał, wierzajcie mi. Stroczki ulatują jak cygara dym. Kto jest dziś w humorze, ten jest bratem mym. Komu życia radość w sercu jeszcze gra, ten uśmiechnąć się dziś sposobność ma. Cały świat w ramiona jam pochwycić raz. Nie ma już na świecie kłamstwa ani zdrad. Wszystko jest kochane prosto od serc dane wiosną, pachnące jak kwiat. Wyrzuci mnie w tę noc, kochanka, nie będę płakał, nie będę płakał. Zapomnę żal i ból do ranka, nie będę płakał, niech smutek śpi. Przede mną wina pełna szklanka, zagryzę usta aż do krwi. Wyrzuci mnie w tę noc, kochanka, nie będę płakał, wierzajcie mi. Przede mną wina pełna szklanka, zapomnę usta do krwi. I mnie w tę noc, kochanka, nie będę płakał, wierzajcie mi. Станіслаў Ляндау сапраўды не чакаў пачуць такія папярэджанні ад менеджера аркестры і спачатку ўспрыняў тое за розыгрыш. Ён не верыў, што чалавека можна адправіць у Сібір толькі за спазненне. Аднак у наступныя некалькі дзён стала зразумела, што гэта нават вельмі магчыма. Стасі трымаў талёны на харчаванне ў сталоўцы, дзе якасць ежы імкліва падала. Музыкі-ўцекачы спрабавалі прабіцца ў іншыя, адкрытыя ў Беластоку рэстарацыі, але там былі чэргі ды высокія цэны. Акром таго, Ляндау займеў пропуск для перасоўвання па горадзе, а пазней Філіп Неўфельд паабяцаў выдаць і часовы савецкі пашпарт, ад якога нельга адмовіцца.
Ракатук. Толькі Ляндаў задумаўся, што дарэмна пакінуў Львоў, як пазнаёміўся ў сталоўцы з бежанцам, які толькі прыбыў адтуль. Той распавёў, што рэйды чырвонаармейцаў і міліцыі сталі штодзённымі, і большую частку дня львоўскія вуліцы заставаліся зусім пустымі. Большасць кавярняў закрылі, як і байку. Новы накірунак. Цяпер стала відавочна, што няма на што азірацца, і таму я мушу выбіць максімум з таго, што маю перад сабой. Трэба было цалкам паглыбіцца ў працу. Поўнае прысвячэнне стала адзіным выйсцем. Таму я з сэрцам і душой кінуўся вырашаць праблемы новай каманды. Аднак Неўфельд агучыў чарговую параду, якая ўжо не спужала нашага героя, а хутчэй рассмяшыла. Не змешвацца з калектывам, мець зносіны толькі з іншымі кіраўнікамі, а не з шараговымі музыкамі. Падчас гастроляў, па словах таварыша Філіпа, лідары аркестры будуць карыстацца спецыяльнымі пакоямі, вагонамі лепшай катэгорыі і адмысловай увагай. Іншымі словамі, пры камунізме я не мусіў камунікаваць. Я зразумеў, што хлапцам з аркестры, некаторых з якіх я ведаў не першы год, варта было б трымацца ад мяне падалей, але я не хацеў прымаць гэтага. Усе мае перакананні пра камунізм былі цалкам разбураныя. Для мяне гэта быў першы пах таго, што ляжыць пад вялікай камуністычнай знешняй прапагандай. Кіраўнікі аркестры Гольд, Петерсбургскі, Ляндаў і Неўфельд часцяком гралі ў покер на грошы. І апошні з названых пастаянна прайграваў, што хоць неяк суцяшала Стася. I ja, i ty, i siła, co kiedyś nas łączyła, a dziś rozdziela nas. I ty, i ja, i serca, tak moje jak i twoje, i żartu w sercach zgadł. Kochaliśmy się trudno, rozstaliśmy się trudno, widocznie tak pisane było nam. I ja, i ty, nikt inny, lecz my jesteśmy inni, odwagę przyznać mam. Żyliśmy jak nam się tylko chciało, braliśmy garściami z życia sens. Ja kochałem, ty kochałaś, tak przynajmniej się zdawało, życie było dla nas pięknym snem. Dzisiaj przyszło to, co przyjść musiało, przyszedł dzień zerwania, no to co? Ja przyjrzałem, ty przyjrzałaś, ja widziałem, ty wiedziałaś, kto z nas winien wszystko jedno dno. I ja, i ty, i siła, co kiedyś nas łączyła, a dziś rozdziela nas. I ty, i ja, i serca, tak moje jak i twoje, i żarto w sercach zgadł. Kochaliśmy się trudno, rozstaliśmy się trudno, widocznie tak pisane było nam. I ja, i ty, nikt inny, lecz my jesteśmy inni, odwagę przyznać mam. Kochaliśmy się trudno, rozstaliśmy się trudno, widocznie tak pisane było nam. I ja, i ty, nikt inny, lecz my jesteśmy inni, odwagę przyznać mam.
Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Быстро восстанавливается нормальная жизнь в освобожденных городах Западной Украины и Западной Белоруссии. Ежедневно выходят газеты. У кадры савецкай кінакронікі 1939 году газета «Освобожденный Белосток». У наступным годзе выданне перайменуюць у «Вольную працу». В кинотеатрах демонстрируются лучшие советские фильмы. «Человек с ружьем» пра кастрычніцкі пераварот. Прычым афішу яўна маляваў мастак малазнаёмы з кірыліцай. Дарэчы, дробныя джазавыя гурты былі размеркаваныя па беластоцкіх кінатэатрах «Свабода», «Чырвоная зорка», «Радзіма» і пазней «Спартак». Заработала почта. Начались занятия во всех школах. Джаз ПДЭ. Пра з'яўленне ў Беластоку рэспубліканскай джазавай аркестры з 25 чалавек разам з ансамблем песні і танцу, як мы ведаем, газета «Савецкая Беларуссія» напісала ў нумары за 30 снежня 1939 году. Але першыя рэпетыцыі абодвух калектываў адбыліся раней, яшчэ ў лістападзе, а першыя выступы пазней, у лютым наступнага году, як гэта не парадаксальна. Кракатук. Станіслав Ляндау ва сваіх успамінах называе уступную рэпетыцыю джаз-аркестры «Белдзяршэстрады» хуткай і даволі хаатычнай, бо музыкі, якія ніколі не марылі апынуцца ў адным месцы, цяпер сядзелі побач. І пералічае інструментар. У мяне мелася 5 саксафонаў, якія дублявалі скрыпкі, кларнеты, флейты і гэтак далей, 3 трубы, 2 трамбоны, барабаны, кантрабас, акардон і гітара, а таксама 2 фартэпіяна. Па-за асноўным бэндам на першай рэпетыцыі мы сфармавалі вакальны квінтэт у сучасным амерыканскім стылі. Сведчыць Станіслав Ляндау. Ён складаўся з 2 братоў Юзефа і Яна Вебераў, адзін з якіх граў на кантрабасе, а другі на акардэоне, і разам яны былі выдатнымі степістамі. У афішах 40-го году іх пазначалі як братоў Веб, эксцэнтрычныя танцы. Наступныя чальцы квінтэту. Бобі Норберт, добры дэдпен-комік і як саксафаніста. Стыль дэдпен прадугледжвае гумар з каменным тварам, інакш кажучы, з кіслай мінай. І нарэшце яшчэ 2 браты, Зыгмунд і Полі Хаары. Зыгмунд граў на тэнар-саксафоне і скрыпцы, а Полі на ударных. Наколькі можна зразумець, усе 5 яшчэ і спявалі, і раней, калі верыць дадзеным знаўцы Кшыштафа Карпінскага, гралі ў кракаўскай бандзе. Ці не гэтую канцэртова-эстрадную групу мела на ўвазе Саўбелія, паведамляючы 26 лістапада пра новаўтвораныя калектывы ў Беластоку і Заходняй Беларусі. Gulaj, braci, fajno, gdy harmonia gra. Bierbawi pod pachy, Bóg ci zdrowie dał. Wszędzie, braci, gulaj, grudek chliba rób. Po salika tulaj, nie ma jak nasz lud. Szpany, graby, kryp, pazury, trzymaj fason swój jak śpić. Drogi nasze, твоей śpiewaj lwów, nasz lwów, ta reszta pic. Охай, braci, fajno, lwowski kubie trój. Lepszych nie ma w świecie, więc lwów kochaj swój. Na leczaków, gdy wyleziesz, tajoj, wszędzie słyszysz ten świst.
Leczakowski hymn, już muzyczka gra, śpiewa za nami nasze wiary ćma. Siup! Ulej braci fajną, gdy harmonia gra. Bier baby pod pachy, Bóg ci zdrowie da. Wszędzie braci hulaj, brudych kleparów, pusalika tulaj, nie ma jak nasz Lwów. Szpany, graby, kryj pazury, trzymaj fason swój jak szpic. Drogi nasze, tajoj śpiewaj Lwów, nasz Lwów, ta reszta pic. Kochaj braci fajno, lwowski kubit rój, lepszych nie ma w świecie, więc Lwów kochaj swój. Kamień na kamieniu kamienia, na tym kamieniu jeszcze jeden kamień. Kamień na kamieniu kamień, a na tym kamieniu jeszcze jeden kamień. Leczakowski hymn, już muzyczka gra, śpiewa z nami nasze wiary ćma. Hule braci fajno, gdy harmonia gra, bier baby pod pachy, Bóg ci zdrowie da. Wszędzie braci hulaj, brudek kleparów, pusalika tulaj, nie ma jak nasz Lwów. Szpany, graby, kryj pazury, trzymaj fason swój jak szpic. Drogi nasze, tajoj śpiewaj Lwów, ta reszta pic. Kochaj braci fajno, lwowski kubit rój, lepszych nie ma w świecie, więc Lwów kochaj swój. Танга пра лычаков, альбо па-украінску лычаків, раён Львова, выканаў знаёмы нам хур Дана. А вось тэкст акурат склалі названыя вышэй браты Хары з вакальнага квінтэту пры джаз-аркестры БДЭ. Часам словы памылкова прыпісваюць Эмануэлю Шлехтару. Гэты твор цяпер называюць легендарным і рэпрэзентацыйным у шэрагу старых песень з львоўскіх прадмесцяў. Аўтараў братоў мы ўпершыню згадвалі ў сёмай частцы нашага цыклю. Іх сапраўднае прозвішча Спрынгер, Зыгмунд і Хаскель. Апошні меў псеўданімы Леопальд і скарочана Полі. Абодва з'яўляліся не толькі паэтамі-песеннікамі ды мультыінструменталістамі, але і фатографамі, графікамі, кніжнымі дызайнерамі і сцэнічнымі дэкаратарамі. Кракатук. Зыгмунд Спрынгер нарадзіўся 29 сакавіка 1909 году ў Тарнуве. У Кракаў прыехаў вучыцца праву ў Ягелонскім універсітэце. Тутака ж прыкладна ў 30-м годзе разам з братам стварыў студэнцкі свінгавы бэнд «Шал». Абодва дырыгавалі і гралі на розных інструментах, ужывалі і рэкламавалі амерыканскія мікрафоны, інтэрпрэтавалі стандарты, кампанавалі сваё, аб'ездзілі з канцэртамі напрыканцы 20-х шмат польскіх гарадоў. Сапраўдны дэбют «Шалу», дарэчы, адбыўся ў львоўскім гатэлі «Брысталь». Але часцей за ўсё яны выступалі ў кракаўскай цыганерыі. Нейкі час з «Шалам» гралі саксафаніста Леонард Ільгоўскі з Вільні і трубач Францішак Гуркевіч, які таксама супрацоўнічаў з даваеннымі бэндамі Гольда Пецярсбургскага і Эдзі Рознера. А мастацкім кіраўніком, аранжыроўшчыкам «Шалу» значыўся Ежы Герт. Ігнацый Ісаак Гёртнер. Таксама з Тарнува родам, прыватны вучань венскіх сюррэалістаў Берга і Шонберга. Гуляй, браці, файно, гdy harmonia gra, bier baby pod pachy, a Bóg ci zdrowie da. Wszędzie, braci, hulaj, grudy kleparów, posalika tulaj, ta nie ma jak nasz Lwów. Леопальд Спрынгер быў маладзейшы за Зыгмунта на год і адукоўваўся ў Кракаўскай акадэміі выяўленчага мастацтва «Штук пенкных». Па завяршэнні навучання Хары заклалі новую фармацыю «Silver Jazz» – «Срэбны джаз», з якой выступалі пераважна на поўдні тагачаснай Польшчы, у тым ліку ў Кракаве ды Львове. Пазней браты далучыліся да ансамблю «Банда» Станіслава Ляндау, далей, верагодна, да «Байкі» і львоўскага бэнду Эдзі Рознера, ды ўрэшце сталі аркестрантамі Белдзярш-эстрады. Яшчэ адзін вальс з львоўскага прадмесця ад Зыгмунта і Полі Хараў спявае Адам Высоцкі. Рэпетыцыя працягваецца.
Proszę prędy do kasy, bo karuzela zaraz hula, pani. Pan Minciu, napijemy się grajzy piwa, ha? Zaliłan dupy jest ruch, kiedy Miśku w niedzieli ma czas. Pięć magii pije za dwóch i cygaru się wpycha we twarz. Dziś stawiam dwa piwa w Polsce mam, dziś ja tu sam jestem pan. Już balaka jak król, Minciu wszystko nul. Karuzeli pundny to ja, gdy w niedzieli fajram pan ma. Choć panny zemgli trzymaj się best, boś na huśtawce jest. Karuzeli fajną pan jest. Станіслаў Ляндау згадвае прозвішча яшчэ аднаго аркестранта Бухнера, на імя, відаць, забыўся, якога пасля першай жа спробы вызначыў як пярліну калектыву. Ён мог граць на любым інструменце, якія вы маглі б назваць, і на ўсіх добра. Нават з завязанымі вачыма. Перад пачаткам вайны Бухнер адзначыўся ў складзе бэнду Ежы Рознера і згаданага Леонарда Ільгоўскага. Кракатук. Чальцом новай аркестры стаў і Альберт Праделла, кампазітар, аранжыроўшчык і Сенсацыйны саксафаніста-скрыпач, як называе яго даследчык Дарыюш Міхальскі. Пан Альберт паходзіў з мясцовасці Гута Ляўра Семяновіца, навучаўся музыцы ў Катавіцах з 6гадовага ўзросту, пасля працягнуў адукацыю ў Берліне. У 15 год захапіўся сінкапаванай музыкай, засвоіў альтовы саксафон, сам сябе называў маладым энтузіястам джазу. Першую працу знайшоў на польскім радыё ў Катавіцах, потым у калектыве Здзіслава Гужынскага. Супрацоўнічаў з аркестрай Melody Maker, якой кіраваў Ян Потак, а таксама з калектывам Германа Рознера, яшчэ аднаго далёкага кузэна Эддзі Рознера. З удзелам Праделла засталіся запісы 60-х гадоў. Мы ж паслухаем чарговы твор ад братоў Харраў у выкананні аркестры Ежы Герта ды з рэфрэністам Мар'янам Альшэўскім. Nasza miłość kończy się źle, nie żądaj więcej, już nie kocham cię. Wiem, że co najmniej za dzień lub za dwa ktoś znów cię pozna i miłość da. Nie gniewaj się za słowa me prawdziwe, lecz życie prozę ma.
nie zastanowi się ani dnia i znów cię rzuci, jak dziś i ja. Że nasza miłość kończy się źle, nie żądaj więcej, już nie kocham cię. Wiem, że co najmniej za dzień lub za dwa ktoś znów cię pozna i miłość da. Nie gniewaj się za słowa me prawdziwe, lecz życie prozę ma. Nikt nie zastanowi się ani dnia i znów cię rzuci, jak dziś i ja. Дарэчы, у 30-х Альберт Прадэла высока ацэньваў уплыў Эдзі Рознера на польскі джаз, а таксама ужывую чуў аркестру тагачаснага караля брытанскага джазу Джека Хілтона, якая канцэртавала ў Польшчы. Цытату з успамінаў Прадэлы дае Кшыштаф Карпінскі. Джаз мы звычайна гралі зранку, калі ў начных установах сканчалася афіцыйная праграма, калі адкладаліся ноты, а некаторыя музыкі, скрыпачы ды акардэаністы ішлі ў залю. Тады пазасталыя музыкі маглі сабе пайграць, паімправізаваць джаз, які, зрэшты, часта цешыўся немалым поспехам у публікі. Кракатук. Разабраўшыся ў складзе і ўзроўні музыкаў, Станіслаў Ляндау пачаў распрацоўваць праграму строга кантынентальнага тыпу. Яна ўключала сумесь танга, квікстэпаў, сентыментальных нумароў і вясёлых песень. Найвялікшым галоўным болем шоу стала тое, як гэта ўсё сумясціць, але перадусім мы сканцэнтраваліся на добрых аранжыроўках, добрым пяянні і гармоніі. Ляндау неяк звязаў праграму на некаторы час, але адчуў, што для шоу розных гэгаў, братэрскага стэпу, музыкаў-унікумаў і нават пары фартэпіяна будзе замала. Па дарозе ў сталоўку Станіслаў Ляндау раптам сутыкнуўся з дуэтам Нэй, Ежы і Славы, не блытаць з акторкай Норай Нэй. З Ляндау пара супрацоўнічала яшчэ ў часы кракаўскай банды. І, дарэчы, Нэй нават у польскіх тэкстах пішацца з ангельскім «y» на канцы, бо гэта псеўданім. Перад біяграмай Ежы Нэя вашай увазе фартэпіяннае сола ад Ежы Петерсбургскага. Сапраўднае імя танцора і харэографа Ежы Каркоўскі. Ён нараджэнец Варшавы 31 ліпеня 1904 году.
Акрабатычна-танцавальны дуэт «Нэй» існаваў з 29-го, але партнеркі Ежы неаднаразова мяняліся. Тандем выступаў у варшаўскіх тэатрах рэвю, пра якія мы неаднойчы гаварылі цягам цыклю, кшталту «Морскае око», «Весовае око», «Альхамбра». У новым «Момусе» цягам 34-го году Ежы Нэй кіраваў балетам. У першай палове 30-х дуэт Нэй наведаў з выступамі Вільню, а таксама Познань, Плоцк, Лодзь, зняўся ў фільме «Хам», кінаадаптацыі раману Гарадзенкі Элізы Ажэшкі. У фільмаграфіі Ежы Каркоўскага таксама называюцца стужкі «Янка-музыкант» паводле навелы Генрыка Сенкевіча і «Дзесяцёра з павека» пра польскіх рэвалюцыянераў пачатку 20-го стагоддзя, вязняў варшаўскай турмы. Кракатук. У другой палове 30-х Ежы Нэй стаў чальцом балета Фелікса Парнела. Калектыў з поспехам гастраляваў па ўсёй Еўропе. Напрыканцы 30-х чарговай партнеркай у дуэце стала Слава Нэй, сапраўднае прозвішча Сікорская. З пачаткам вайны яны трапілі ў Львоў і супрацоўнічалі з мясцовым тэатрам мініятураў, а ўжо адтуль, як і іншыя нашыя героі, перабраліся ў Беласток. Судзячы па архіўных фота, дуэт Нэй меў і гарачы лацінаамерыканскі нумар. Уявім яго пад музыку Генрыка Гольда і вакал Тадэвуша Фалішэўскага. Сустрэча Станіслава Ляндау з дуэтам Нэй магла адбыцца ўжо ў сярэдзіне снежня 1939 году, бо танцоры сказалі, што трапілі ў Беласток з адной з апошніх групаў уцекачоў. Гэта быў вялікі спор, бо дуэт Нэй, як яны сябе называлі, меў выдатную рэпутацыю ў Польшчы і Еўропе. Іх каньком былі паказальныя танцы самага элегантнага кшталту, калі Ежы круціў сваю партнершу над галавой пад грукат бубноў і рытм сучаснага танцу. Цяпер яны думалі пра тое, як перайсці ў нямецкую зону, але пасля таго, як я ім распавёў, што ведаў, адмовіліся ад гэткай ідэі. Кракатук. Ежы Нэя Каркоўскага наш герой ведаў найбольш, настолькі, што нават хваляваўся за яго. Ён заўжды выдаваў нечаканкі і сачыў за шансам, каб палепшыць свой камфорт. У такой суме Ежы быў вялікім інтрыганам і вельмі таленавітым артыстам. Я заўжды быў асцярожны з ім, бо ён меў звычку абысці гурт і накрычыць на няшчаснага бубнача, які наважыўся зрабіць удар не ў тым месцы. Як толькі Нэя звяжуць правілы, уведзеныя саветамі, то ён не зможа выдаваць свае звыклыя фокусы. Фрагмент са знаёмага нам супольнага танга пецярсбургскага і братоў Харраў спявае хур «Юранда». Taka prosta żołnierska piosenka, tak po naszemu bez byle jakich słów. I taką długo, długo się pamięta, bo zawsze wrócić musi do nas znów. To taka prosta żołnierska piosenka, wesołą nutą w marszowym kroku drga. Nic jej nie zmąci, chyba że wojenka. Ej, nasza kochana ta piosenka.
Неўзабаве Арон Блюмберг запісаў дуэт Нэй у склад джаз-аркестры БДЭ. А Станіслаў Ляндаў, у сваю чаргу, уставіў ва ўжо гатовую праграму два іх танцы. Адзін у першай палове, другі, адпаведна, у другой. Сам Ляндаў меў сет у другой палове, а ў фінале традыцыйна прадугледжваўся выхад усіх артыстаў на сцэну. Рэпетыцыі працягваліся, адбыўся першы прагон, дата прэм'ернага выступу перад босамі, як піша Стась, набліжалася, але не называе яе. Імпрэза мусіла стаць вечарам песень кампазітара Юрыя Пецярсбургскага з удзелам, дарэчы, згаданага Хуру Юранда, які таксама ўладкаваўся ў Беластоку. То бок відавочна, што аркестра рэпетавала галоўныя гіты маэстра: «Танго-мілёнга», «Чтыры ногі», «Южнігды», «То астатняя нядзеля», «Яна ж утамлённае сонца». Сіні платочек з'явіўся крыху пазней. Кракатук. Між тым, яшчэ 5 верасня 1939 году спявачка і дэпутатка Ларыса Александроўская, ацэньваючы ў артыкуле для СБ Алімпіяду мастацкай самадзейнасці беларуская асобая вайсковыя кругі, выявіла наступныя пралікі. Да іх варта аднесці поўную адсутнасць беларускай народнай песні, слаба быў прадстаўлены беларускі народны танец, да ліку слабых месцаў адносіцца і музычнае суправаджэнне, а таксама дрэнны падбор рэчаў: «Сэрбіяначка», «Стамлёнае сонца». Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Thank you.